Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У Берасці адбылося масавае харчовае атручванне. Напярэдадні ўсе пацярпелыя наведвалі гастрафэст у адну з мясцовых кавярняў. 12 чалавек трапілі ў шпіталь з гастраэнтэрытам. Яшчэ 7 пад наглядам доктара застаюцца ўдома. Паводле мясцовых СМІ ва ўсіх хворых назіраюцца цяжкія сімптомы: тэмпература, боль у жываце, дыярэя і млоснасць. Кавярня, у якой берасцейцы замаўлялі ежу, часова зачыненая. Цяпер там праводзіцца лабараторныя даследаванні. Санэпідэмстанцыя адабрала пробы харчоў і 4 гатовых страў, якія ўваходзілі ў сэт. Правераць здароўе і работніку кавярні. У іх таксама сабралі матэрыялы для аналізу. У Магілёўскай вобласці пачаўся вучэбны збор тэрытарыяльнай абароны. Пра гэта паведамляе праўладнае агенцтва «Белта». У хадзе збору прызавуць каля 120 военноабавязаных. Кіраваць атрадамі будуць старшыні Магілёўскага гарадскога і Быхаўскага райвыканкамаў. У Міністэрстве абароны захаду назвалі штогадовую. Паводле ведомства прызыўнікі адпрацуюць сітуацыю мабілізацыі, падрыхтуюцца выконваць заданні згодна з вайсковымі спецыяльнасцямі, а камандны склад адновіць навыкі кіравання падначаленымі. Скончыцца вучэнне 31 траўня. У Мінску пачалі судзіць 39-гадовую Наталью Крук. Жанчыне інкрымінуюць удзел у дзеяннях, што груба парушаюць грамадскі парадак, а таксама заклікі да санкцыяў. Паводле гэтых артыкулаў Крук пагражае да 10 гадоў зняволення. Відэа з ёй упершыню з'явілася ў тэлеграм-канале Григория Азаронка. На ім жанчына адмаўляецца адказваць на пытанні прапагандыста. Вядома, што беларуску затрымалі пасля вяртання з Польшчы. Там яна займалася бізнесам. У Гомлі прайшла рэпетыцыя параду вайсковай тэхнікі да 9 траўня. Паводле выданні «Флагшток» гэта будзе адзін з найбольш масавых парадаў за ўсю гісторыю святкавання Дня перамогі ў абласным горадзе. Владимир Путин 5-й раз уступіў на пасаду прэзідэнта на 6-гадовы тэрмін. Цырымонія інаўгурацыі адбылася ў Крамлі. Клянусь при осуществлении полномочий президента Российской Федерации уважать и охранять права и свободы человека и гражданина, защищать суверенитет и независимость, безопасность и целостность государства. На інаўгурацыі прысутнічалі больш за 2500 чалавек. Сярод іх дыпламаты 6 еўрапейскіх краінаў. Яшчэ 21 краіна еўразвязу, а таксама ЗША сваіх прадстаўнікоў на цырымоніі не скіроўвалі. Ігнараваць захаду раней заклікалі ўлады ўкраіны. У шведскім Мальме стартуе першы паўфінал конкурсу Еўрабачання 2024. У гэтым туры выступяць артысты з 15 краінаў. У тым ліку фаварыты букмекераў, харвацкі выканаўца Бэйбі Лазаня і украінскія спявачкі Алёна і Джэры Гейл. Наша песня про саюз звонку, про добро і каханне, якія можна аб'яднаць. А таксама пра стойкасць і сілу жанчын. Бо цяпер шмат якія жанчыны нясуць свет на сваіх плячах. Я думаю, на сваіх сталёвых плячах. Вось што вы ўбачыце на нашым выступе. Спадзяюся, ён вам спадабаецца і вы прагаласуеце за нумар 5. Другі паўфінал конкурсу пройдзе 9 траўня, а 11 адбудзецца фінальнае шоу. Пераможцаў абяруць галасаваннем гледачоў і сябраў прафесійнага журы. У беларускім тэлебачанні трансляцыя ісці не будзе. Праз парушэнне Белтэлерадыёкампаніі правоў чалавека і прапаганду ў эфіры прыпынілі яе сяброўства ў еўрапейскім трансляцыйным звязе. Аднак беларусы змогуць паглядзець шоу на ютуб-пляцоўцы конкурсу. У Дзяржынскім раёне загарэўся аўтобус, які перавозіў дзяцей. У момант згарання ў кабіне былі 48 непаўнагадовых, 4 суправаджальных асобаў і кіроўца. Паводле прэс-службы МНС усе самастойна пакінулі транспарт, ніхто не пацярпеў. Пры гэтым на відэа, якое ведамства апублікавала ў сваім тэлеграм-канале, бачна, што аўтобус цалкам згарэў. Прычыны пажару высвятляюцца. У Кобрыне адбылося дарожна-транспартавае здарэнне з удзелам машыны хуткай дапамогі і БМВ. Ёсць пацярпелыя. Паведамляюць, што хуткая ехала з увамкнутымі спецсігналамі. Адзін з відавочцаў гэтак апісвае здарэнне ў сацыяльных сетках. Гэты экіпаж абганяў мяне на дзяржынцы. Што сумна, ніхто з аўтамабіляў, якія адначасна з хуткаю рухаліся па цэнтральнай паласе, не з'ехаў у крайнюю правую. Хуткая вымушана была ехаць па сустрэчнай.
На месцы аварыі працавалі Дзяржаўтаінспекцыя і медыкі. Паводле папярэдняй інфармацыі, траўмы ўдзельнікаў ДТЗ жыццю не пагражаюць. Царкоўны скандал у Берасці. Мясцовы жыхар прыйшоў на велікодную службу ў строю мядзведзя. Ягоны перформанс падабаўся далёка не ўсім. Мужчыну прасілі не правакаваць верніку і пакінуць тэрыторыю святыні. Аднак святар мядзведзя прапусціў, і той разам з сям'ёй пасвяціў велікодныя булкі. Давайце разам паглядзім, як гэта было. Что хотел? Пасху посвятить. Здравствуйте. Я хотел спокойно со всеми простоять, посвятить необычно корзинку со своей родней. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.